Прывітанне! Вы на канале Гродно 1127 і сёння мы падрыхтавалі для вас гісторыю гродзенскіх яўрэйскіх могілак. Дзе ў горадзе хавалі яўрэяў, калі зніклі гэтыя некропалі і дзе шукаць ключ ад яўрэйскіх могілак у Пышках. Ставце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і мы пачынаем. Яшчэ ў пачатку мінулага стагоддзя ў Гродні было 3 месцы, дзе хавалі яўрэяў. Лесапарк Пышкі, вуліца Вялікая Траецкая і сучасная вуліца Горкага. На жаль, не ўсе з іх захаваліся да нашага часу, але аб усім па парадку. Самыя вядомыя яўрэйскія могілкі, альбо як іх называлі гараджане новыя, заклалі ў пачатку 17 стагоддзя. За ўвесь час існавання там было пахавана больш за 14 000 чалавек. Але самым вядомым пахаваннем там была могілка вядомага паэта Лейбы Найдуса. На ёй стаяў помнік у выглядзе анёла. Але пасля Другой сусветнай вайны могілкі апынуліся ў занядбаным стане. Там былі і агароды, якія зладзілі гродзенцы, і дэкаратыўны гадавальнік, а таксама выган для жывёлы. А ў сакавіку 1958 года гарадскі камітэт па фізічнай культуры і спорце пры гродзенскім гарвыканкаме атрымаў на гэтым месцы 10 гектараў, каб збудаваць стадыён. У выніку з пачатку 1960-х гадоў на месцы могілак размяшчаецца стадыён. У савецкія часы ён меў назву Чырвонае знамя, а сёння гродзенцы яго ведаюць як цэнтральны спартыўны комплекс Нёман. Паводле ўспамінаў відавочцаў, надмагільныя пліты выкарысталі пры ўмацаванні пастамента Леніну. Таксама некаторыя пліты выкарыстоўвалі ў гарадской гаспадарцы, а таксама падчас будаўніцтва дамоў. У нулявыя, калі адбылася рэканструкцыя стадыёна, грунт з могілак развозілі на падсыпку вуліц па ўсім горадзе. Толькі ў 2007 годзе на месцы могілак усталявалі памятны знак, які сведчыць пра тое, што на гэтым месцы размяшчаліся могілкі. Яшчэ адныя могілкі, якія нельга абмінуць, гэта старажытныя яўрэйскія пахаванні, якія, на жаль, не захаваліся да нашых дзён. Яны размяшчаліся на вуліцы Вялікай Траецкай. Сёння на іх месцы знаходзіцца паркоўка для аўтамабіляў. Гэтыя могілкі існавалі на гэтым месцы з 15 стагоддзя. Яны функцыянавалі фактычна да пачатку 19 стагоддзя. У той час там ужо не хавалі памерлых, але тэрыторыю ахоўвалі. У 1874 годзе на месцы могілак планавалі арганізаваць сквер. Сыходзячы з санітарных меркаванняў, гарадскія ўлады планавалі пасадзіць на гэтым месцы дрэвы. Яўрэйская грамада пагадзілася, але галоўны рабін выставіў умову, каб надмагільныя камяні не краналі. Але ў выніку сквер на гэтым месцы так і не з'явіўся. Могілкі заставаліся некранутымі да Другой сусветнай вайны, падчас якой тут хавалі памерлых вязняў гродзенскага гетта нумар 1. Пасля таго, як гродзенскіх яўрэяў вывезлі ў лагеры смерці, камяні гараджане расцягнулі на будаўнічыя патрэбы. Нават існуе легенда, што з магільных пліт зрабілі лесвіцу на завяршчызну. А ў савецкі час тэрыторыю закаталі ў асфальт, зрабілі аўтастаянку і пабудавалі дзіцячы садок ды грамадскую прыбіральню. Але самы час распавесці пра яшчэ адныя старажытныя могілкі. Яны знаходзяцца ў занёманскай частцы горада ў лесапарку Пышкі. Дакладны ўзрост гэтага некропаля вызначыць складана, але самая старая пліта датавана 18 стагоддзям. Верагодна, што могілкі яшчэ старэйшыя, бо шматлікія пліты з часам сышлі пад зямлю. Цікава, што на гэтых могілках пахаваны адзін з вязняў гродзенскага гетта Грыгорый Хасід. Самі могілкі зачынілі ў 1968 годзе, але некаторыя турысты прыязджаюць у Гродна менавіта сюды, каб знайсці магілы сваіх продкаў. У 2018 годзе адбылася дзіўная гісторыя, калі горад скасаваў дамову з сям'ёй, якая жыве побач з некропалем і шмат гадоў адкрывала браму прыезджым. Асноўная прычына – адсутнасць грошай у гарадской гаспадарцы і немагчымасць плаціць 250 рублёў сям'і, якая даглядала за могілкамі. Камунальная служба памяняла замок і знайсці ключ турыстам было проста нерэальна. У выніку адзін ключ перадалі ў гродзенскую сінагогу, а другі можна атрымаць у спецаўтагаспадарцы горада. Таму, каб патрапіць на могілкі, турыстам трэба спачатку з'ездзіць у цэнтр горада па ключ ад замка. Калі вам спадабалася відэа, то не пашкадуйце падабайку і падпішыцеся на наш канал. Таксама сачыце за намі на старонках у Telegram і ў Instagram. Спасылкі пакінем у апісанні пад відэа.